Новины Миншины на нашем канале. У студии Ирина Смольская. Сегодня в выпуску. Огонь и жарты. Дзяржынскі центр развития дзіцяці стал лепшим у реализации программы по пытаниях бяспеки. А вы знаете, по какому номеру нужно звонить в службу спасения? Дзяцінства под надзейной аховой. Репортаж Виктории Свирской. Международному дню лялечника присвячается. У Барысове адраджаюць забытую народную забаву – глядять в атлейку. Я ангел, я несу людям добро. На земле всегда должно быть добро. У нокаут отделение тайского боксу з'явится на Миншчине. Это такой дополнительный толчок. Это поднимет вид спорта на гораздо более высокий уровень. У прасталіччы з'явіцца беларуска-італьянскае прадпрыемства па пераапрацоўцы гародніны і садавіны. Завод не павінны быць вялікім, але з шырокім асартыментам прадукцыі, у тым ліку кансерваванай і замарожанай. Сыравінай прадпрыемства будзе забяспечана цалкам. Дарэчы, італьянскія бізнесмены ўжо маюць вопыт супрацоўніцтва з Міншчынай. Яны задзейнічаны ў стварэнні прадпрыемства по вытворчасці сельгастэхнікі, абсталявання для пераапрацоўкі прадукцыі, жалезабетонных вырабаў, мэблі з металу. Краіны Еўрасаюзу стратэгічныя партнёры сталічнай вобласці. Так, знешнегандлёвы абарот цэнтральнага рэгіёна з Італіі за мінулы год склаў больш за 170 мільёнаў долараў. Да надзвычайных здарэнняў складскога памяшкання пазбавілася прыватнае прадпрыемства ў Стаўбцоўскім раёне. Рабочыя спрабавалі самастойна справіцца з агнём, аднак ліквідаваць пажар здолелі толькі выратавальнікі. Полымя знішчожыла будынак, гатовую прадукцыю і абсталяванне, а ў Капыльскім раёне гарэў сельскі клуб. Паведамленне аб надзвычайным здарэнні паступіла ноччу, аднак супрацоўнікі МНС прыбылі ў лічаныя хвіліны. Таму сур'ёзнага матэрыяльнага ўрону удалося пазбегнуць, пацярпелых няма. Прафесіяналы сваю справу на Дзяржыншчыне адзначылі лепшых аператараў машыннага даення. Супрацоўніца філіяла «Фалько Агра» агракамбіната Дзяржынскі Людмила Антонова летась пабіла не толькі ўласны, але і раённы рэкорд – амаль 10 тысяч кілаграмаў. Надой на одну карову стаў большым у параўнанні з годам папярэднім на 10%. Сёння Людмила ставіць перад сабой яшчэ больш высокую планку, а леташні поспех, адзначае, стаў магчымым дзякуючы любові да жывёлы. За грандыёзныя дасягненні ў аграрнай галіне Людмила Антонова названая чалавекам года Міншчыны. Стараюсь, чтобы нормально коровы были, не болели. Ну и дают хорошенько, глядим за ними. Здесь 3 года работаю, 2 года первое место занимала, 1 год заняла 2 место. Люблю животных и даю, стараюсь. У меня мать была дояркой, вот и у нас такое. Да слова, дзяржынская гаспадарка – сапраўдная кузня дастойных работнікаў. Па выніках усёй сваёй прафесійнай дзейнасці і любого варэнніку дастойна высокай узнагароды. Медаль за працоўныя заслугі жанчына атрымала з рук прэм'ер-міністра краіны Михаила Мясниковича. 5 лет подряд занимала там передовые места. Мне очень приятно, что меня заметили не только руководство района, но и руководство страны. Я стараюсь, стремлюсь к этому. Ну, думаю, что это не последние мои победы. Моладзь онлайн. Інфармацыйны інтэрнэт-форум для маладых спецыялістаў створыць на Міншчыне сёлета. Ён будзе арганізаваны альбо ў сацыяльных сетках, альбо на сайце Мінаблвыканкама. Інтэрнэт-форум прадстаўляе сабой дыскусійную пляцоўку, на якой маладыя спецыялісты будуць абмяркоўваць актуальныя для іх праблемы, дзяліцца вопытам. На ўзнікшыя пытанні аператыўна адкажуць прафесіяналы. Бяспечнае дзяцінства. Дзяржынскі цэнтр развіцця дзіцяці стаў лепшым на Міншчыне ў рэалізацыі праграмы па пытаннях бяспекі. Тут створаны адмысловы пакой, дзе малыя вучацца, як паводзіць сябе ў надзвычайных сітуацыях. З хлопчыкамі і дзяўчынкамі на тэму бяспекі размаўляюць не толькі выхавацелі, але і супрацоўнікі раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях. Спецыялісты ўпэўнены, такой сур'ёзнай і надзённай тэме трэба надаваць увагу ўжо з дзіцячага ўзросту. 3-5гадовыя хлопчыкі і дзяўчынкі, як губка, убіраюць у сябе важную інфармацыю. Агонь і жарты. Матэрыял Виктории Свирской.
Пакой бяспекі ў цэнтры развіцця дзіцяці ствараўся цэлай камандай. Сёння тут десяткі экспанатаў, якія красамоўна кажуць пра злы нора ў полымя. Здесь размещены макеты, различные техники и того, что используется специалистами этих ведомств. И также тут собраны методические материалы. И также для детей тут очень много интересных вещей, которые могут заинтересовать детей. И от этого, от интереса перейти уже к каким-то обучающим моментам. А вы знаете, по какому номеру нужно звонить в службу спасения? Да? Звоните! А со спичками деткам играть можно? Нет! Інспектор аддзела па надзвычайных сітуацыях Марыя Новікова тут часты госць. Тэматычныя хвіліны праводзіць заўсёды ў форме гульні. Так дзецям лягчэй засвоіць правілы паводзінаў з электрапрыборамі, запалкамі і іншымі рэчамі, якія могуць выклікаць непазбежнае. Любим детям показывать мультики, которых у нас очень много. На базе нашего Минского областного управления МЧС был создан целый диск подборки мультиков на тему правил пожарной безопасности. Дети с большим воодушевлением их просто смотрят. Я случайно играла со спичками и сделала пожар. Надо быстрее звонить в пожарную. Ой, забыла номер. 101. Улица Форменного, дом 7, квартира 64. Малыя самі ставяць сцэнкі і такім чынам запамінаюць нескладаны алгарытм. У выпадку пажару абавязкова паклікаць дарослых, набраць нумар ратавальнікаў, сказаць адрас. Урокі малявання і цацачны гарадок і навучанне праходзіць з імпэтам. Я рисую пожарную машину, которая едет потушить пожар. Тушим пожар. Когда он горит, мы сразу приезжают пожарники, а потом, когда потушили, а потом приезжает газовая. Нельзя детям трогать плиту, если что-то варится. Вот, например, мама готовит суп, а дети подошли и опеклись. И нельзя, и случился пожар. Ужо ў такім несур'ёзным узросце дзеці валодаюць сур'ёзнай тэмай і часам вучаць не грэбаваць правіламі бяспекі нават сваіх бацькоў. Бывае так, што дарослыя надта легкадумна ставяцца да таго, што ў адзін момант можа прывесці да трагедыі, якая забірае ў тым ліку і дзіцячыя жыцці. Спички не игрушка, огонь не забава. Не шути со спичками, обожжешься. Не тронь печь, обожжешься. Утром, вечером и днем осторожно быть с огнем. Нельзя в лесу разводить костер. Еще нельзя играть с плитой и спичками. Вікторыя Свірская, Юрій Нікітюк, Мінщина. І да іншых тэм. Творчыя і крэатыўныя майстры, прафесіяналы і прыхільнікі тэатру. 21 сакавіка адзначаюць Міжнародны дзень лялечніка. Новую пастаноўку да свята прэзентуюць і вучні Барысаўскай беларускамоўнай гімназіі. На працягу 3 год тут адраджаюць забытую народную забаву – глядзяць батлейку. Але ж у гэтай гімназіі яна не зусім звычайная. Адчуваецца подых сучаснасці. Скрыню аснасцілі падсветкай, а пры стварэнні лялек выкарыстоўваюцца не толькі прыродныя матэрыялы, у ход ідуць спіцы і папера. На верхнім паверсе батлейкі традыцыйна дзейнічаюць лялькі, якія увасабляюць добрыя сілы і анёлаў. На ніжнім усе астатнія персанажы. Таксама дапрацаваная батлейка дазваляе паказваць тэатр ценяў. Я ангел, я несу людям добро. На земле всегда должно быть добро. Когда дети смотрят, такие вот дети, которые не участвовали в самом создании батлейки, в постановке спектаклей, они действительно верят, что куклы двигаются сами. Они удивляются и прямо сидят иногда, открыв рот, и говорят, неужели такое возможно? Они двигаются сами. Я раньше ничем, вот, допустим, театральным таким не занимался, и вдруг такая как бы идея сделать батлейку. Мне очень понравилось, как бы так захватило. Это очень интересно, увлекательно. Мне радостно, когда я вижу людей, которые светятся аж глаза. У накаут аддзяленне тайскага боксу з'явіцца ў Барысаве. Зараз ідзе пошук прыстасаванага памяшкання для заняткаў гэтым відам спорту. Пасля залу абсталююць неабходным інвентаром. Трэнерскі склад ужо сфарміраваны. Не першы год тут паспяхова дзейнічае клуб «Патрыёт», дзе тайскім боксам займаецца каля паўсотні чалавек. Гэта дзеці ва ўзросце ад 9 да 16 гадоў. Яны ўжо могуць пахваліцца поспехамі. Так прадстаўніца Барысава Яна Знак стала бронзавым прызёрам чэмпіянату свету, які прайшоў у Турцыі.
Этот вид спорта очень активно в нашем регионе развивается. Недавно мы провели на базе спорткомбината номер 1 в нашем городе первенство Республики Беларусь по тайскому боксу среди юношей и девушек. Наши лучшие представители тайского бокса борысовщины стали победителями и призерами. Конечно же, если откроем отделение, значит, это будет дополнительный толчок. Это мы поднимем этот вид спорта на гораздо более высокий уровень. І гэта ўсё, пра што мы паспяваем расказаць вам сёння. Добрага настрою і заставайцеся на нашым канале.